Все. Мы зараз у 30 кадрах. Прабачце все за там гэтыя уведамленні, які будуць зараз прыходзіць. Ну так, 30 кадраў гэта не 60. Вітаю на Unravel Cemetery. Стрімераў больш за гледачоў. Так. Ратуй. Не. Вітаю в риск. Ой. Лезем. Давай. Штосьці стрім-элемент зламаўся. Не ведаю, чаму ён зараз некалькі разоў уведамленне зрабіў. А і калі новым людзям, якія тут падышлі, калі вам здаецца, што ён фіолетавый, то вам не здаецца, таму што я яго пакрасіла. Вось, гэта маё не першае праходжанне, так што у мяне є ўсякія касцюмы для галоўнага героя іншыя. Ну, гэта, напрыклад, сіні. І я трыка пакрасіла ў фіолетавый. Я магу яго і ў іншыя колеры пакрасіць. Увогуле там зрабіць палову яго там чырвоную, другую палову белую. Вось. Не, я праз PlayStation 5 стрымлю. Карта захопа гэта вельмі не танна. Асобна там з PlayStation. 4К, HDR, каб яна яшчэ добра разумела. Таму што, па-мойму, зараз у HDR яна. Ну, у мяне на телеке. Вось. Ну, а кірую з гэтага, з лэптопа. Вось. Ён у мяне тут. Stream Elements вось зараз проста падлучыўся да чату справа. Я па гэтаму сказала, што ён так штосьці тут зрабіў. Ну, не зрабіў, а штосьці тут гаворыць. Не тое. Так, я памятаю, што у нас наступнае. Ну, і плюс мне трэба глядзець гэтыя гайды, дзе там гэтыя коллектаблсы схованыя. Так. Не, гэта не тая вежа. Тут є яшчэ вялікая вежа, на якую тріку у нас лаецца багата. Ну што. А, ворагі. Мне здаецца, у нас праблемы, таму што я не магу іх забіць ніяк. Ой, не. Так.
Отстаньте. А куда мне? Куди мені йти? Я не пам'ятаю, що тут треба робити. Дайте я погляжу. Ну, у теорії я можу їх поспробувати скинути у гэтай. У бок. Не, штосьці я не пам'ятаю. Мабуть, сюди. Так. Зато подсказку отримали. А, все, я бачу. Так, ну зараз я гляну. Мабуть, тут є ще одна подсказка есть. Угу. Так. Наверное, потом. Лезь. Лезь, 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 лезь. Так. Калі хтосьці новенькі, ну, мы ўсё роўна зараз чакаем падказкі, таму што у гэтай гульні падказкі гэта таксама collectibles. Вось. І для плаціны іх таксама трэба збіраць, ну, для ачывак. Так што мы будзем спрабаваць максімальна все ачыўкі зараз выбіць. Я ўжо выбіла большасць і на прошлых праходжаннях, і зараз вось тут спачатку была. Ноутбуки ретро-гейминг, наше ўсё так. Так, ноутбуки, кансолі. Ну, мне сапраўды карта захопу прыгадзілась бы, каб са старых кансолей захопаць або з Nintendo Switch, таму што у меня на свіче багата індзі набыта, ну і эксклюзівы нінтэндаўскія таксама. Было бы прыкалёва стрыміць. Вось. Ну, хз, мабыць, ужо наступная кансоль, яна ад Nintendo выйдзе у восені. Ну, або анансуецца у восені, но хутчэй усяго выйдзе ўжо восенню 25-го года. І я спадзяюсь, што там будзе стрымінг, як вось на PlayStation 4, як мінімум, чтобы яна хоць у 30 кадраў стрыміла. Вось. Я жонцы буду мяняць, а у яе старым... О, подказка. Старым ноутбуку 13 года SSD. Вось гэта будзе... Так, ну, дарэчы, гэта будзе вельмі цікавы стрым, як MacBook ускрываць. Так. Так, полезли. О. Не-не-не-не-не-не. Джамп. Зараз выкіну сюды. Просто каб трыка адразу і з'еў, калі ён сюды пройдзе. А куды мне?
Ну. Ну, точно мы эту подсказку уже. Так. Угу. Угу. Да прыгни. Фух. І тут треба нажимать кнопку, каб ён схапіўся. Калі не будзеш нажимаць, ён і не схопіцца. Пойду попрацую, дзякую усім. Дзякую за тое, што тут прысутнічаў. Там чорную зону з тым прышпілам эпловскім, типу арыгінальнага растыму для SSD. Так. Аж прабач за байты. Каля ласачку. Байты? О май гад. DualSense, не садись. Так, все, успокаиваемся. Нет. Фух. Так, камера. Так, все добро. Так, иди покушай. Беларускі попел гучыць мега круто, але беляш у самае сэрца. Так, мы ўжо калісьці размаўлялі, мабыць, нават на прошлым стрыме пра гэта, што мне падабаецца, што багата є сэнсу, вось, у гэтага ніка. Так, ну всё. Эй. Абярэжна. Так, всё. Скотч. По-моему, нам туды. Ой. Ну, ты ж можешь туды прыгать, я ж ведаю. Давай. Ну, хоть так, дякую. Ура! Так, нет. Так, тут каб яму адчыніць, а там туды. Ну, спачатку адчынім. І зараз у гэтым цудоўным месцы у нас будзе яшчэ адна падказка. Так, трыка, абярэжна. Я ведаю, цябе не падабаюцца гэтыя вокі.
Ну, пліс мяне не зашибі. Ты все еще пужаешься? Но яна так далёка. Так, ён все еще пужаецца. Я ведаю, што там бочачкі. Но спачатку мы чакаем падказку. Вось нават гаварыць яму нічога не трэба. Які ён? Так, ну, можете чекнуть ваши мессенджеры, заварить гарбату, потому что штосьці подказка нам не ідзе. А, 3 разы трэба, каб ён туды нам типа паказаў, што трэба. Ну, я зараз далей пачытаю, што тут. Ну, зато зараз все падкасты павінны спрацаваць. А дагэтуль на першай версіі гульні яны ў нас былі, ну, маглі быць забагованы. Адна точно была забагована на пачатку. Ну што ты? Што ты? Я бачу, што там бочкі. Я бачу. І я яму таксама прычапіла штучку на шею. Гэта толькі пасля першага праходжання даступна. Вось. І так, калі тут хтосьці, у кагосьці будзе пытанне, чаму нічога не адбываецца, гэта такая гульня. Тут нічога не адбываецца. Тут ты проста сидзіш, чиліш, лазаеш. Воспитываешь свайго кота-грыфона сабаку. Вось, глядзіш на гэтую архітэктуру, віды.
Ну что? Ура! Протягиваем. Ой, ну что ты слез? Ты ж хотел. Давай. Ты ж сам хотел. Ну, як з жывёламі сапраўднымі, а канкрэтна з коткамі, калі ім трэба, яны ўсё робяць, а калі нам трэба, то вось. О, все, ён чуе. Давай. Оп. Все, добра. Ну что, покажи, як ты умеешь ловить. Не атрымалось. Дубль 2. Ам. Ну что, еще одна? Дякую. Так, і мне, каб далей прайсці, мабыць, тут. Угу. Мы что-нибудь придумаем. Не плачь. О, дарэчы, мы нават можам пабачыць, дзе мы там унізе былі. Дзе мы былі? Вось там вот, мабыць, это. Ну ладно, галоўнае не ўпасть, таму што адна з ачывак, якую я хочу выбіць. Ой, блин. Цікава з... О, все. Добра, што зараз захавала. Наша гэта захавалась. Парада. Так? Угу. Захавалась. Все, идем далей. Дарэчы, так, я зараз яшчэ хочу выполніць ачыўку не паміраць ні разу. І гэта можна зрабіць, нават калі, як зараз я спрыгнула, но паспела чекпоінт загрузіць. Ой. Гэтай платформы з калосуса. Тут яны жорстчы, чым у калосусе, шчыра кажучы. О, вось зараз ён сам адпусціў. То бок, калі б я атрымала кнопку, ён бы не адпусціў. Мабыць. Так, зараз у нас будзе паркур. Адарэжненька. Яшчэ. І бежим. Фух. Ой, я памятаю, на гэтай люстэрке трэба глядзець, дзе вось у яе прабіта шкло, каб сюды прайсці уніз. Так, в бок ён не можа. Только ўніз, трымайся, плиз.
ми навіть стоїмо тут. Добре. Нет. Обережненько. Фух. Ой, тут штосьці будзе опасное. А, я пам'ятаю, тут можна, короче, каб ён нас схапіў. Нават не можна, а трэба. Ты ж не по... Ты ж без нас не по... Ну, капец. Окей, ты готов? Я готова. Припайся. Фух. Все. Идем далей. Я б ему яшчэ спину размалявала, но гэта цяжка, потому што ён заўсёды ходзіць. Я тут белым намагалась, но штосьці яно, мабыць, гэта чырвоны быў. А крылы я ўвогуле не ведаю, як маляваць, потому што яны такія маленькія. Ну далей, што ты на мяне глядзіш? Што я тут зраблю? Ну, я тут нічога не зраблю. Угу, бачу. Ой, тут, по-моему, диалог яшчэ один. Ну, подсказка. Зараз чекну. А, не тут, далей. Угу. Так, я на усілякі випадок чекнула. Вітаю, Ань. Мы тут падарожнічаем з вялікай патворай, жывёлай. Вось, якой не падабаюцца вось гэтыя акультныя рэчы. Ну што, давай сюды. Ой. Так. Я вроде пришипелась. На дупу. Угу. Ён хоча туды, но там зачынена.
Угу, я бачу, унізе можна спуститься. Мы спокойно, мы никуда не спешаемся, потому что трофей на спидран я уже выпила. Вось. Так что мы спокойненько, главное не помирать. На компіку гэтай гульні няма, я на PlayStation гуляю. Так. Мой компик не потяне такое вось усё. Но я хочу паспрабаваць павысіць складнасць компіку і на выходных пастрыміць Неву. Гэта ўжо не Балатра, потому что Балатра ўвогуле піксельная, а Нева гэта больш такая артовая гульня. Паглядзець, як ён Неву будзе стрыміць. Вось. Ну, прабач. Так, мы хутка павернемся, все. Не скуліць, плиз. Ну, зараз будзе весела. Эй, ну я ж... Там треба було стрибну. А ти більш на ПК хочеш стрімити? Калі б у мене був ПК, то так, мабуть, гэта зручней. Вось. А, я бачу, мені треба було спочатку тут стрибнути. О, мишка летучая. Так, ну я не хочу сюда вниз. Бегче, бегче, бегче. Вниз, вниз, вниз. Хлопчик, я ж... Тут просто с кожным разом, коли меня хапают, все тяжей и тяжей этой штуки. Все больше и больше символов. Ладно. Мне наверх. Сподеюсь, что мне наверх. Гэта дрэнна тое, што тут гэтыя брамы. Унізе ж нічога няма. Не, вроде нічога. Там тупик. Угу. Бля. А, то ж перекаты ёсць. Не-не-не. Фух. Тут, по-моему, є перекат. Я просто не пам'ятаю, на якую ён кнопку. Я что, яшчэ один рычаг пропустила?
Ну, гэта капец. Не, все. Лепш просто чекпоинт перезапустить. Угу. Так, ну унізе чекаем. І тут вельмі зручны чекпоинт. О, і тот за нами уже не ідзе. Так, Тріко, прабач. Так. Я зноў не пабачыла гэты рычаг. Так, зараз я не буду рискаваць з гэтым ворагам. Я просто зраблю вось так вот. Угу. Трэба знайсці, на якую кнопку перекат. О, я, кажись, ведаю. Так, ну иди. Угу. Добре, што яны мяне не гэтымі рунамі не пуляюць. Shadow of the Colossus таксама толькі для PS5. Є для PS2. Так, хутенько лезем. А як тут? Shadow of the Colossus є для PS2, є для PS3 ремастер, а вось гэты ремейк апошні, ён так толькі для а апошні ремейк толькі для PlayStation. О, боже мой. Ну ладно. Меня бы все равно сюда бы и адреспаунило, так что ничего не теряем. Но хоть ремейк Shadow of the Colossus є шанец, што могуць выпусціць на ПК, таму што яго рабіла студія Bluepoint. То бок не вось гэта, не Team Ico і не Gen Design, якая вось зараз адцэнілася ад Sony. І галоўны вось як это гейм-дырэктар гульні выйшоў, і яны ўжо гадоў 5 распрацоўваюць для всех платформ. Их Epic Games спансуе, і была у утечкі Epic Games вось гэта інфармацыя, што яны для іх распрацоўваюць гульню. Таксама выглядаць будзе похоже на гэта, но з немного іншым сюжэтам. Но там як бачыла, таксама кампаньёнскія адносіны будуць. Чапляемся. Вось. Но мне здаецца, проста мэта гэтай гульні і гэтага распрацоўшчыка заўсёды была каб зрабіць самага жывога на свеце гэтага кампаньёна. Вось. То бок тут ён спробаваў рабіць Тріко.
да гэтага ў калосах ён спрабаваў рабіць гэтага коня агро, ну і саміх калосаў. Так, усё, бежим. Вось. І мне здаецца, просто з тым, што зараз... Все, давай вытаскивать зараз будем гэты коп'я. Стрыко. Мне здаецца, вось зараз тое, што чат GPT робіць, вось character AI, і тое, што гэта зараз намагаецца ў гульні запіхнуць, ён таксама на гэта пабачыў такой, ну все, перазапускаем всю распрацоўку з нуля, таму што ну, гэта тэхналогія, якую мы павінны дадаць у нашу наступную гульню. Вось. Таму што ён, ну, і гэтая студыя гэтым і займаецца, усе вось гэтай гульні. У Іко гэта была Йорда, ну, кампаньён, дзяўчынка. Я яшчэ глажу гэтае месца, каб пер'я ад крыві пачысціць, вось. Ну што, вроде всё. Угу. Так, ідзем далей. А ты плануешь рабіць ТГ-канал або хаця б дзесь анонсы свае стрімі? Я просто, мне нечага анансаваць, таму што я загадзя і не раблю. То бок, ну, я не ведала, што я сёння буду стрыміць. Вось. Мне просто захацелось, і я вось як Тріка. Просто легла і все, і нікуды больш не пайду. Вось. Як іх сказаў галоўны герой, мне спачатку паказалось, што ён гэта забалеў, што ён хворы, а ён проста хоча есці. Вось так і я. Так што, ну, мне многа няма сэнсу. Ой, я памятаю гэтую бочку. Угу. Як у мяне, я не магу прытрымлівацца графіку, бо як стрэліла, так і пайшло, таму прасцей загадаць нават дзень у дзень інтэрвал. Так, і точна я буду рабіць анонсы, ну не анонсы, а гэтыя у гэтым. У Твіче я буду рабіць, калі штосьці точна буду ведаць, напрыклад, вось канферэнцыі, гэта точна, ну, я хачу іх стрыміць, і я магу вось сказаць, што я там буду стрыміць, напрыклад, там, такую-то канферэнцыю, ну, напрыклад, Game Awards, там у наступным месяцы. О, як добра я кінула бочку. Только не падай, не падай. Фух. А то ён мог упасть. Ну, давай паспробуем туды. Ну, вось гэта добра ідзе. А наступная... Ну, можна сюды паспрабаваць, но мне здаецца...
Давай, давай, давай. Таму прасцей загадаць нават дзень у дзень інтэрвал. Угу. Так. Угу. Я зразумела, ты дапішы мені просто па мажлівасці. Так, так. Ну і я думаю, што тут же є яшчэ гэтае уведамленне Твіча, якія можна включыць, ну, якія звычайна ўключаны. Нічого. Вось, пакушай. Ну давай, давай, яшчэ тут прищуривай глаза. Вочы. Не? Трэба прям пакарміць. Пайду рабіць вечеру, прыемнага стрыму, не так прыемныя вечеры. Я от зайшла зараз тільки, а пачаток пропустила. Гра цікава. Я, до речі, ніколи не бачила цю гру, я спала взагалі. Як би ти написала раніше, то я прикинулась. Мяне те сповіще з Твіча не разбудзіць. Ну тады уведамленне з гэтага з телеги таксама не разбудзіць. Ну мы будем кушаць? Ой, прабач. Ой, так, все, ставим. Все, прыемнага. До рэчы, Ань, калі тебе цікава, чаму ён фіолетавы, таму што гэта не маё не першае праходжанне, вось, і я магу яго перакрасіць, і магу увогуле ў іншыя колеры, магу зараз яго напалавіну зрабіць там чырвоным, напалавіну фіолетавым, напрыклад. Ну, дзякую, дзякую. Вось. Ну і хлопчыка у мяне не звычайная вопратка, а бонусная. Вось. Звычайную яго там белая, по-моему, з аранжевым. Вось. Только не... Ладно. Мне цікава, што тут яшчэ є. Елі тут увогуле штосьці? Ну ладно. А і ў гэтай гульне падказкі гэта таксама коллектаблсы, то бок калі атрымаць усе ачыўкі, то трэба яшчэ ўсе падказкі пачуць, вось. А я так. О, тут штосьці зрабіць можна. І па гэтаму я інадзі буду тупа спыняцца, тупа размаўляць з чатам, таму што тут на гэтым месцы будзе, напрыклад, падказка, дзеля якой трэба там пачакаць некалькі хвілін. Вось. Гульня такая мне падкажа. Вось. Ну і так як гэта не першае маё. Почакайте, а не пропускаю ли я... Нет, не пропускаю, все. Угу. Я бачила якусь гру на VR з цим звірятком. Це з цієї гри чи просто подобне? Гэта з цієї гульні. Гэта яны зрабілі просто бескаштоўную VR-дэмку. Ну, нават не дэмку, а просто VR-экспіріенс, дзе ты просто в VR можеш яго пагладзіць, пакарміць, такой типа міні-тамагочы. Вось.
з гэтай тварынкай. І навошта ты сюды прыйшоў? І што нам далей рабіць? Я не ведаю. Навошта мы сюды прыйшлі? Пытанне века. Вось. А і, дарэчы, калі ты будзеш глядзець запіс, то я... Так, толькі не ўпадзі туды ўніз. Угу. І мы падаем уніз. Дарэчы, так, калі ты будзеш глядзець запіс, то я на пачатку не ўключыла тут у PlayStation мікрафон, то бок першая гадзіна будзе без майго каментара. Вось. О май гад. Дарэчы, тут механіка такава, што ён так будзе праходзіць і свяціць сваімі вачамі і рагамі. Ладно. Ну і так, я зараз намагаюсь максімальна все ачыўкі выбіць. Вось, но я уже не выбью, потому что и никто не сказал, а никого и не было. Вось. Так, Трика, давай сюда. Ну, ще хтось заходил, но на божух, на. Кольки можно? Мабуть, тут можно 10 за... О, хвост. Это хвост? Трика, скинь свой хвост, плиз. Так, я бачу ногу. Хвост. Нет, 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 блин. Ну, ён тут, ён тут. От бачиш, треба було раніше писати. Так. Гэта божья кара. Вось. Но пры гэтым першая частка майго стрыма, яна будзе у 60 кадраў. Хвост. Все, я зачапілась. Аллилуйя. Першая частка майго стрыма будзе аддзельна, і яна будзе ў 60 кадраў. Потому что у меня гэта гульня куплена на диске, и калі яна не прапатчана, яна так вельмі забагована, но на PlayStation 5 яна ў 60 кадраў у секунду. Вось. Вось, но зараз мы ўжо дайшлі да моманту, які у непрапатчанай гульне проста крашыць усю гульню, і далей немагчыма пераходзіць, і па гэтаму я ўсталявала ўжо патч, і далей мы ўжо будзем у 30 кадраў, но на прапатчанай. Ой. Мне штосьці здаецца, што я не туды зайшла.
Потому что там была цепь. Ну, туди. Тут палова гульні ў тым, што ты думаеш, гэта я не туды зайшоў, або гэта трыка тупіць, або я яму не тыя указанні даю. Ну, дзякуй, дзякуй. Ну, назад я уже не повернусь, так? Так, где? Я не хочу снова вниз провалиться. Ой, ладно, провалюсь так Ты, плиз, не мотаем пысой. Так, ну вот сюда вот ты. Не можешь встать? Ну окей, кажись, не можешь. Ну, або просто я тут полезу. Ну, він бачить. Так, только не упрыгай без меня. О май гад, наконец-то. Фух. Гэта зрабілі. Так, камера. Так, тут, кажись, нема нічога. Ой. Упсі. Усё добре, усё добре. Ти нічого не зробив. Ідем далі. О, хто гэта? Кто-то лается.
тоже таких, як ты, больш, чым адзін? Тріко. Ой, зноў яму не падабаецца. Ой, як багата плям крові. Зараз усё чыстенька будзе. Угу. Ух-ух-ух. Угу. Так. Угу. Тут я никуда не могу наверх. Я могу только далей. Сюда. Ой. Так. Ну, мне наверх. Я гэта ведаю. А в чому сенс грі? А конкретніше, яка мета головних героїв? Ти чогось прямуєш чи маєш щось збирати? Ні, головний герой, хлопчик, просто прокинувся, і його з вёски хтось похитив, і він нічого не пам'ятає, не ведає, що за татуїровки на ім, і побач з ім була вось гэта жывёла. То бок ён пракінуўся побач з ёй. Вось, но яна была такая, Тріко быў в намордніке і типа прыкован кімсьці, вось. І хлопчык просто хоча адсюда
Ён сказаў, што яму пра такіх жывёл такі расказвалі там у сказаннях, і вось гэта вось все. І што па сказанням яны дзяцей крадуць і едяць вось гэтыя тріко, гэтыя вось пачвары, ну, у іх культуре, вось. Но сам ён дапамог трыку, і трыку дапамог яму з той першай пячэры выбрацца, вось. Ну, як дапамог, мы яго, конечно же, гэтым ежай матывуем, вось. Ну, з яго дапамогай так мы выйшлі, і ён да нас прыбіўся, можна так сказаць, вось. І хлопчык такой гаварыць, што я не ведаю, што гэта, но па сказанням яму здаецца, што гэта гняздо, то бок тое, дзе вось гэтай трыко і жывуць, вось. І тут, як ты бачыш, ну, не вельмі лёгка адсюда выйсці, тут везде скалы, высокая вось гэтая вось мура. І хлопчык проста намагаецца выбрацца і дадому трапіць, вось. Ой. Упсі. Угу. Вось мы павінны былі вось так вось зачапіцца, но мы не зачапілись. Вниз. Ну ладно, я прыгну. Дякую. Дякую. Цікава, вось. Так. І тут мы чуем таксама вой чысці, мабыць, гэта яшчэ адзін такой же. Трыка тут бегае. Вось. Ну і гаварю, калі мы яго знайшлі, мы яго ад намордніка асвабадзілі і снялі з цепі, вось. Адзінае, што ў нас тут быў такой прям сюжэтны момант, гэта калі выпадкова трыка трапіў у якусьці пастку, і там якосьці такая штука, яна такі як волны злучала, бірузовенькія, вось. І яны таксама яго зрабілі злым, ну, ён як быццам звар'яцеў, і ён нас з'еў. Вось, но потым мы прачнулись, мабыць, ён нас адрыгнуў назад, вось, таму што мы потом прачнулись побач з ім у том же месцы, і ён спаў, вось. Як-то так. А чым канкрэтна табе падабаецца ця гара? Я памятаю, што ты яшчэ раньше казала, што ты любіш. Ой, ну таму што тут проста вось нават нічога не рабіць, стаяць, а можна проста глядзець на гэта ўсё, на гэтыя вялікія проста прасторы, то як тут птушкі лётаюць і ўсё. І проста ў гэтым свеце як сябе адчуваць можна. Ну, не ведаю, атмасфера гэтая цудоўная, вось. Музыка, ну і тэмы таго, што тут, як казаць, ты сябруеш, навучаешся, як трэніраваць гэтага звера, вось. Вучышся яго разумець, то бок гэта не тое, што ты яму заўсёды гаварыш, ціпа, ідзі туды, ён пойдзе. Не, ён будзе цябе гаварыць, што не, у яго там свая думка. Ён проста так не будзе, як проста лошадь там, або проста як машына ў GTA, проста не паедзе ў гэтую пропасць. Ён не будзе так рабіць, то бок ён такой. Мае свой сэнс, можна так сказаць. Так, тут усё.
Ладно, ну что, отпускаем. Ой. Зацепились. Ну что, идем далей? Дякую. Ой, ладно, я его погладила, и он такой, все, я никуда не пойду, будем гладиться. Окей. Так, давай. Я вельмі тебе удзячна, идем далей. Прикольная анімацыя, так. Як я казала, мэта гэтых распрацоўшчыкаў, ну і гэтага гейм-дырэктара канкрэтна, Фуміто Уэда заўсёды з першай гульні у Іка, у Shadow of the Colossus, гэта заўсёды зрабіць гэтага кампаньёна самага жывога. Вось. Давай. Угу. Ну что, идем далей? Ой. Не. Так. Ну, добра, што ён як птушка, у яго гэтыя когці. Ой. Вось так вот. Ой, як нам пашанцавала, што мы не разбились насмерть. Так, ну что? Право, лево. Право, лево.
Ріка, допомоги. Ой, ну ён сам не ў тым стане, каб нам дапамагаць. Ой-ой-ой. Ой. Ой. Ну нічого не могу зрабіць. Так, а запрыгні туди. О! Найс. Давай, давай, давай. Давай, давай. Фух. Добренько. Так. Так, хвост немного глючит. Ну спрыгни, близ, куда-нибудь. Уф, все. Ой, я бачила. Ну ладно. О, мы ж тут были. Мы ж тут были. Там что-то вкусненькое. Бочечка. Ранее мы оттуль сюда прыгали.
Ну все, ён голодны, ён нікуды не пойдзе. Эх. Хоць паглажу яго. Угу. Мы ідзем шукаць яму ежу. Что, тут больше не поднимусь? Угу. Так. Ой, я памятаю, гэта зараз. Дайте я погляжу. Угу. Сюди, сюди, сюди. Ой. А, так, я тут уже все отчиняла. Угу. Ну, я сюда с бочечкой пройду. Ну, принаймні, незвичайна гульня. Так, так. За такое раней Sony любили, за то, что яны на вось такие вось, можно нават сказать, инди-проекты давали багато грошей, экспериментовали. У них багато платформеров выходило заўсёды. Так. Бери, бери, бери. Дубль 2. Фух. Так, далей сюди. А тут, до речі, скіпнуть как-то можна було. Ну, я не пам'ятаю як. Так що ми зараз робимо. Усё по-звичайному. Так, ну что, Трико? Тримай. І тут можна хутка спусціцца, потому что калі мы прыгаем на Трико, у нас няма фол дэмэджа. Угу. Все, кушай. Так, тут 200 повинно быть. Так, зараз, калі мы запрыгнем на крышу, трэба з яго спрыгнуць і пачакаць. Гэта ж мімімі. Так, так, японцы ў гэтае могуць.
Давай. У тебя все атрымаецца. А я думала, нам туды, налево. Хотя мы там вроде были. Так, где мне спрыгнуть? Тут мне спрыгнуть? Так, почекай. Мне сказали тут спрыгнуть. Ну, гайд сказал. На крыше спрыгнуть и почекать. Так что мы чекаем. Колькі мы чекаем, зараз погляжу. 2 хвилины. Все. Перапынак 2 хвилины. Atatu ian, omi no kudu, audu agetidu, akianeki yehuj awizi. Так, я повернулась. Так, микрофон же працуе. Што гэта за горад, дзе людзі? Хлопчык прадпалагае, што гэта гнездо гэтых трыку, і мы не ведаем, што гэта раней было. Мабыць, гэта была нейкая там цывілізацыя старая, якая вось іх развадзіла, гэтых жывёл. Хлопчык пра іх чуў толькі ў казках, у якіх яны забіралі дзяцей і з'ядалі дзяцей. Вось. Чакайце, я што прапусціла яшчэ адзін? Там некалькі хінтаў. Хаця не, у адном гайдзе тут 1-3 хінт. Так, пачакайце. Так, Трику, стой. Atatu ian, omi no kudu, audu agetidu, akianeki yehuj awizi.
Просто у адным гайдзе тут два хінта, ну, две падказкі, а ў другім гайдзе адна. Но я не хочу просто далей ісці. Што за голас, што за мужик? Ну, гэта увогуле ўсё расказвае, типа, чалавек расказвае апавяданне, і вось гэта, типа, мы глядзім гэта апавяданне. То бок гэта, типа, нет, гэта не голас Трыко. Гэта голас мужика, якой расказвае гэту ўсю гісторыю. То бок гэта, типа, казка, якую расказваюць. Вось. Мабыць, гэта галоўны герой дарослы, якой расказвае, што з ім стала. Так, ну я насамрэч хочу туды ўніз зараз спусціцца. Прабачце. О, цудоўна. Зараз пагляджу, якая у нас апошняя была падказка. 熱海セトゥキラーゼオトリコーノオベティサタンオタラノクアタキャンアキサスナトゥイディロティアキアナガーラトゥ Прабачце, мы зноў чакаем 2 хвіліны, таму што яна не запісалась. Вось. Ну, я магу з чацікам пагаварыць. Калі хтосьці тут хоча паразмаўляць. О, мне Twitch даў якуюсьці ачыўку. Новы дзень, новы стрым. Пастрыміць 25 гадзін у апошнія 30 дней. Гэта я глядзела, якая у меня была прошлая падказка. Гэта было тое, калі ён быў унізе і хацеў кушаць. Хто тут жывёла? Ну, Трыко. Калі што, гэта я зноў паўтарусь, гэта я яго размалявала фіялетавым. Вось. Гэта ўжо пасля першага праходжання можна будзе рабіць. Вось. У вас Трыко будзе такім шэренькім. Вось. Дык сеў малы. А, сеў так. Так, першая падказка. Я магу малым садзіцца і медыціраваць. Вось. І зараз чакаем другую падказку. Я на месцы, 30 хвілін маю. Ну, мы тут, як заўсёды, чакаем падказак, вось. Так што... Не думаю, што гэта будзе рацыянальнае выкарыстоўванне 30 хвілін. Можа, гэта Эрка кліча малога пачала рыбістам, мабыць.
Ну уже тут же яшчэ адзін павінен быць. Трыка кліча малога бістам, так? Ну, мабыць. Дозаманза. Угу. Долго же чакаете? А мы просто уже другий раз чакаем, потому что я упала и самоубилась, самозагубилась. И поэтому мы чакаем другі раз. Вось. Ну, у адным гайдзе тут толькі адна падказка, а ў другім гайдзе з карцінкамі, якому я больш веру, тут другая яшчэ є. О! Окей. Угу. Все, прыгай. Я пакую тебе перышки. Ну, прыгай. Ну, далей. Ой. Так. Тут, дарэчы, можна паспрабаваць. Но я не буду спрабаваць. Ладно, не будем рисковать. Мы и так уже чакали 4 хвилины. Так что мы тут тихо, спокойненько полезем вниз. Угу. А куды далей? Штосьці ён не хацеў. А ён тут можа зваліцца? Тріко не. Тріко толькі па сюжэту можа зваліцца, а хлопчык так. Ой, ой, зараз будзе балюча. Дякую за падказку, но штосьці не дап... А, гэта тут трэба будзе зараз.
Ой, ну все, мне капец. О! Я знайшла де перекат. Я мудрена як Вуконгу. Так. Ладно, я зараз паспрабую зрабіць круг і гэтых адсюль адманіць. Ой, не, гэта дрэннае месца, гэта вельмі дрэннае месца. О, я лепш чекпоинт перезапущу. Угу. Паспрабуем тут далей. Вось тут вось прапрыгаць. Ведь я не ведаю, чаму хлопчык не прыгае. О! Все. Фу. Я подумала, что я сама туда свалилась. Все, я на трико. Вось гэта мой дрын. Вось. Только яго зараз супакоіць яшчэ трэба будзе. Усё добра. Ну что, кушать будем? Ой, зараз ён вокруг этой бочки будет туды-сюды ходить. Ладно, пошли на больш зручное нам место. А, тут можно было вось унізе пролезать и от іх хаваться. О. Прыемнага. Угу.
І зараз тут яшчэ є одна бочка. Ну, каб яе актываваць, трэба шлем. Вось тут вось знайсці. Не, тут няма шлема. Адтуль трэба знайсці шлем. Я спадзяюсь, што Трыка іх всех там не выкінуў. Не. У самураю гэтых, здаецца, рогі, як у Трыка. Гэта нешта значыць. Тут заўсёды штосьці значыць. Тут поўнасцю гэтая гульня заўсёды звязана і тэматычна, і прямыя сувязі, вось. І ў Трыку, дарэчы, рогі былі як быццам абрэзаныя, вось. То бок яны зараз адрастаюць памаленьку, вось калі мы гуляем. Калі вось я яго кармлю, ну і бачыш, яны... Ой, так, Трыка, спакойна. Я ведаю, што гэта плохой шлем. Супакойся. Не заставляй меня на себя лезть. Божухна. Все. Не ведаю, як там Трыка, але ёсць меркаванне, што жонкам гэтых самураях нельга давяраць. Ну, мы яшчэ не бачылі іх жонак. Эй! Ну ладно, меня зараз Трыка вратуе. Дякую. Ой. Да я ўсё роўна гэта зраблю. Вось, бачыш, сам зрабіў. Все. Успокаиваемся. Все. Так, мы съели. Божухна. Давай. Вот я поставлю. Все, кушай. Что ты вздыхаешь? Я вздыхаю? Кто вздыхает? Никто не вздыхает. Ты сам паспрабуй пастрыміць, сколькі уже 4 гадзіны. Мабыць, уже 5. Маленькая шаня яшчэ неразумная.
Ну так. Ну что ж, Шанё, иди. Шо? Давай. Одну лапку, другую лапку. Ну ладно, або так. Я їх один об не витриму. Угу. Ой. Так, ну тут... Ой. Хто там? Ну ён уже лепш праходзіць. Ну, прыгае. Зачинено. Колькі гадоў я стрыблю? Ну, тэхнічна год. Мабыць, 1,5. Но насамрэч я стрымлю месяц актыўна. Вось. Ну а зараз мы што будзем рабіць? Правільна, чакаць. Першая падказка і будзем зараз чакаць другую. Вось ён там штосьці знайшоў. Так, апошні месяц самы актыўны, то бок так. Так. О, у нас засталося апошні... Пасля гэтага у нас будзе адна бочка і дзіркі, у якія трыко трэба будзе запіхнуць сваю галаву. Вось. І у нас будзе гэтая ачывка, якая на тое, каб ён свой нос везде засунуў. Вось. Ну там колькі? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 дзірак. Дык мо адпачываць ужо час, ці ў цябе яшчэ 7 гадзін няма? Не, у меня уже є. Ну ладно, зараз. Зараз я вось гэтую ачыўку выб'ю і пайду адпачываць. Дамовілись? Ань, ты там не хочаш стрыміць? Прышпільна я таксама ў гульнях люблю дасягненні атрымліваць. Просто тут я ўжо колькі разоў яе праходзіла, і у меня ўжо нават гэтая выбіта ачыўка, якая на спідран тут. Ну, то бок мне мало засталось, я такая, чаму б не сумесціць прыятнае з палезным?
Ты, дарэчы, не думала над тем, або рабіць такую серыю стрымаў, де ты чыста будзеш збіраць платыны? Гэта слишком цяжка. Я не хачу збіраць плаціны на ўсё. Яны цяжкія. Я магу зрабіць тупа серыю стримов, дзе я буду дабіваць плаціны, як вось тут. У меня там у Бэтмене, у Архаме, у Архам Найце засталось таксама небагата ачывак. Ну, не ведаю, ладно, пакуль ідзем далей. Гэтыя две я выканала. Зараз трэба на трыку прызямліцца. А пасля... О май гад. Не на все, на те, что ты хочешь. Ты ж любишь збирать, и я про це. Дабіваць ачыўкі гучыць нават лепей. Ну просто там не будзе, напрыклад, у Бэтмене, у Архаме там нават сюжэта не будзе. Там я просто ўжо па-за... У меня ўжо нават амаль поўнасцю зачышчаны там горад. Там трэба будзе всякія чэлленджы дарабіць і ўсё. Угу. Ой, зараз будзе вельмі дрэннае месца. Але ж ты геймерка, ну і што, є багата геймерак. Існуе у свеце. А, блин, тут трэба было пераключыць гэтае. Угу. Гэта рэльсы чыгуначныя. Так, а як сюди трапіць? А, я бачу. О, трико. Дякую, ти сам зараз його допихаєш, так? Типу, в тебе вже багато платин, і ти зможеш таким чином допомагати іншим збирати платини, якось показувати і так далі. І на YouTube можна викласти з окремим плейлистом для платин. Люди будуть дивитися, і я не знаю, що тут чи щось таке є на білоруськім. На білоруськім нема, але просто питання у тим, що гэта вельмі цяжкая насамрэч праца асабіста, і яна патрэбна, калі вось гульня выходзіць. То бок мне трэба хутка праходзіць яе на платіну, і вось гэта ўсё. Я магу вось зрабіць гайдзікі якія-небудзь, штосьці такое. Так, ну давай, Трико, дапамагай. Ну, гэта такая праца, таму што все, каму трэба, глядзяць або на расейскай, або на гэтай, або на ангельскай. Таму што я зараз гляжу на ангельскай, я нават не шукала. Мабыць, ужо ёсць гайды паласкаць на беларускай. Ну вось я просто не чакала. Нават не шукала. Не чакала. Ну, вы ведаеце, што мы тут будзем рабіць, зноў чакаць. Проста гайдзікі гэта трэба мантаваць, як мінімум сцэнара. Ну, то бок ён патрэбен мінімальны.
Вось што гаварыць, што типа ў гэтай зоне вам трэба сабраць столькі-то бочак, каб іх атрымаць, трэба пайсці туды-то, ну трыка можа за вамі не пайсці. Ён такая тварына тут, што ну кароче, гэта ідэя добрая. Вось. І зноў трэба будзе перапрахадзіць, перазапісваць геймплей. То бок тут вось я хоць зараз Last Guardian на стрымах прахажу, у меня вось будуць хоць стрымы, як футажы. Но найлепш усяго, конечно, было пісаць усё на гэтую, на ПК адразу праз карту захопу, вось, якой у мяне няма. Як ідэя, мне здаецца, што тебе гарна выхадыла. Ну, дарэчы, насамрэч гэтая праца вельмі будзе неўдзячная, таму што ў нас зараз ужо іскусственны інтэлект, чат GPT, у якога ты нават беларускага не ведаю, є там беларуская мова, но на любой іншай мове, мне здаецца, хутка ўжо будзе і беларуская мова ў чаце GPT, калі яе там няма, і там хутка ў яго можна будзе запытаць, хай, як атрымаць той-то ачыўку ў там такой-то гульні, або проста напісаць чат GPT, зрабі мне гайд па там Oxenfree ачыўкам, і ён зробіць. Ну так, лепей пачынаць са стрымоў. А ты на ютубе є? Я тупо выкладываю запісы трансляцый, таму што, мне хочацца, каб яны дзесьці заставались, вось, то бок я туды пераліваю. У мяне нават няма месца на жорсткіх дысках, каб гэта ўсё храніць. То бок лепш на ютубе, каб яно хоць было, хоць дзесьці. Есть 4-я версія, добра карыстацца беларускаю. Ну вось, ёсць нават ужо. Дзякую. Аня? Атакян, Inosuke dasta saddu, yewoje kui, oniro ti hizui. А у Анны Молдансон таксама є ютуб. Вось, калі што. Яна таксама праходзіць гульні, толькі на украінскай мове. Так, у нас была, походу, одна зараз, гэтая падказка. Зараз чакаем другой. Зараз я чекну. Гэта першая, так у нас была? Атакян, Inosuke dasta saddu, yewoje kui, Так, гэта першая. oniro ti hizui. Зараз чакаем другую. Калі ён так сядзіць і медыціруе, ён успамінае апошнюю падказку, якую ён услыхаў. О май гад. Вітаю, Евген. Так, милости просим.
Ну, я не чула пакуль нічога. Я тут сижу, читаю наступныя коллектаблсы. Вось. アキセダトゥアラクー О, クーイズイラマカスティントゥリコーノアウィズ ура! А, ну тут все равно мы тут зараз будем тусить долго, потому что тут нам будзе вельмі цяжка, як гэта, адсюль выбрацца, таму што гэта будзе залежыць поўнасцю ад Тріко, ад яго іскусственнага інтэлекту. Зараз ён тут выламае нам. Усё. І вось зараз вось у гэтым праблема. Яго хвост павінен у гэтай дзіркі праваліцца, но ён застрае там. Ай. Так што мы чакаем. Можна, конечно, паспрабаваць яго пазваць, но калі ён проста уйдзе з гэтай пазіцыі, то мы яго потым сюды не... Ну, вельмі цяжка будзе, каб ён павярнуўся. І зноў чакай. О! Я верю в то, что зараз хвост хутенько. Угу. И он им немного шевелится, то бок зараз он тут упаде. Угу. Усім добрага вечорку, стрімерка. Стримерке дорога. Дорога завершэння. А я пайшоў да сваіх. Так, давайте, да пабачэння. Добрага вечара ўсім. Тріка, ну. Ну, прошу цябе. О. Амаль. Ура! Фридом. Угу. Ура! О, не. Фух. Як цудовно. Так, ну что? Далее сюда. Ён штосьці бачыць. Угу. Ну, стрибай.
вороги. О, вось наши апошние дырки. После их мы выбиваем ачивку, доходим до ближайшего автосейва и все. Цікаво виходить мені на комп'ютері і стрім якось швидше передає, ніж на телефоні. Типу менше затримка. Ну, логично, что у компа лепший гэты модуль сувязі. Все, мы успокоились, и мы хотим жрать. Ну, пошли шукать, что поесть ему. Adunete sese biukuzi, iwete kasi, tunek, oratu, ona katu, awezi. Логично, так. Так, ну я сподіваюсь, что у нас атрымаецца. Обережненько. Чудово. Дубль 2. Его треба прям поставить перед носом. Все. Батарейка зародилась. Пошли. Пошли. Ну, тут некуда прыгать. Так, тут 6, так, 6. Давай, добьем гэты ачивмент. А почакайте. А, фух. Не ідзе? Ну, зараз прыйдзе. Вось, я чекнула, што так, у меня сапраўды няма яшчэ гэтага ачыўка. Гэтай ачыўкі, а то, мабыць, я яе ўжо выбівала. Но не выбівала. Хутчэй ці пазней ён прыйдзе. Вось, першае. Так, давай назад. Другая. Ути-путички. Зато можно тут его гладить, он никуда не убегнет. Ладно. Все, молодчинка. За ушком. Ой. И апошние 3.
Пуці-пуці. Идем далей. Эта гульня навучает терпеливости. Так, терпеливости, дрессировки животных. Вот. Это тебе не конь там с Assassin's Creed, якому коли не скажешь, и он не это. О, achievement. Дякую, Тріко. Дякую, што ты не паўгадзіны гэта я тут зараз рабіў. Угу. Ну, вось зараз я памятаю, зараз мы адзін момант тут пройдзем. А што тут трэба? Ну, тут хутенька мы будзем. І закончым. Просто каб не на гэтым закончыць, а типа на моманце экшонаўскім. Так, абережно. Не-не-не-не. Подымай. Нет. Все падает. Назад. Дякую. Оп. Якщо на Sony створений один для одного, так? Ну що? Давай далей. Найс. Нам туди. Давай, давай. Але вже Лара Крофтушина і Аншартушина. Так, файно. Давай, Трико, у тебя все отрымается. Мы у тебя верим. Так, ну что, мне здаецца, тут у нас был сейф. Так что на гэтым мы на сёння скончым. Вось.
Ну что, Трыка, скажи пока. Не скажешь? Ладно, я его поглажу хоть. Які абібак не хоча працаваць. Ну нічога. Ён заслужыў. Ён найлепшая птушка, котык, сабака, якая тут є. Все. Зараз. Так, я ведаю, трэба палаяцца на птушак, яны вельмі цябе за гэта не падабаюцца. Давай мы тут... Ладно, все, ему не падабаюцца птушки. Ён не хоча тут нам быць мілым. Дзякуй за стрым, прыходзь сёння да кота, там можа будзе рэзідэнт, але гэта не дакладна. Ну, паглядзім, паглядзім. Угу. Все. Давайте всем до побачення.